Найбольш актуальная кніга для нашага часу была напісаная ў 1942 годзе. Найбольш папулярны ў міжваеннай Еўропе пісьменнік Стэфан Цвейг пачынае свае мемуары з апісання свету, які ён называе залатым векам стабільнасці. Ён апісвае сваю маладосць да Першай сусветнай вайны, дзе можна было падарожнічаць у Індыю, у Амерыку, па ўсёй Еўропе без пашпарта. Нацыяналізм у гэтым свеце гэта проста такая непрыемнасць, якая недзе на перыферыі там існуе. Цвейг жыў у Вене, у сталіцы Аўстра-Венгрыі. Жыццё ў той час перад Першай сусветнай ён апісвае такім чынам. У нашай амаль тысячагадовай манархіі ўсё грунтавалася на сталасці. Сама дзяржава была галоўным гарантам гэтай стабільнасці. І, мабыць, найбольш нажаханы Цвейг быў, як не дзіўна тым, як пасля Першай сусветнай вайны паўсюль усталяваліся зачыненыя межы і пачалі выдаваць пашпарты і візы. Як ён напісаў там жа на старонках кнігі, што раней у чалавека былі толькі душа і цела, цяпер яму патрэбны яшчэ і пашпарт, інакш з ім ніхто не будзе абыходзіцца як з чалавекам. І рэчы, якія для нас сталі ўжо нармальнымі, зачыненыя межы, для Цвейга гэта была сапраўдная трагедыя, якая адлюстроўвала тое, як скончылася эпоха, калі асоба індывідуальная магла быць вольнай. У кнізе ёсць вельмі глыбокія назіранні пра тое, як грамадства паступова стала ўсё больш прымаць гвалт, пра тое, як разбураўся гэты галантныя ўяўленні пра жыццё, якія былі ў людзей 19 стагоддзя. І гэта такія дастаткова асаблівыя мемуары, бо Цвейг ён амаль не згадвае тут сям'ю. Толькі там трошкі згадвае пра жонку, пару разоў пра адносіны з маці і бацькам. Ён засяроджаны тут амаль цалкам на грамадскім жыцці, на творчым жыцці. Ён падрабязна апісвае апошнія дні свайго сябра Фрэйда, сваё спатканне з Горкім. І вельмі вялікі фокус на менавіта грамадскім жыцці і ягоным спрыняцці таго, куды ідзе сучаснае яму грамадства. І ў другой палове кнігі мне пачало здавацца, што ўсё больш і больш аўтар прапускае нейкіх кавалкаў. Усё больш фокусу змяшчаецца там менавіта на палітычнае грамадскае жыццё. Справа ў тым, што ў 42 годзе Цвейг ужо пісаў гэта як бежанец. Ён быў нямецкамоўны аўтар, ягоныя кнігі на той момант ужо забаранілі ў Нямецчыне. Са сваёй роднай Аўстрыі ён быў вымушаны паехаць, і ўвогуле адправіў ён для публікацыі гэтай мемуары ўжо за дзень перад тым, як забраць сваё жыццё. І таму пісаў ён фактычна пра свет, які забралі ва ўсіх і забралі асабіста ў яго.